15 гадоў таму асноўнай задачай пры прыняцці рашэння аб стварэнні інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету пры прэзідэнце Беларусі было спыненне вала браканьерства пры вядзенні лясной гаспадаркі, палявання, рыбнай ловлі, які назіраўся ў канцы 90-х, пачатку 2000-х гадоў. Когда граждане просто не задумывались о последствиях своих незаконных действий при нарушении природоохранного законодательства, когда километрами ставились сети, когда инспектора, тогда еще милиция, в том числе, выявляли огромное количество незаконного оружия и изымали у граждан. Когда тоннами вывозилось мясо, продукция лесная в том числе вывозилась незаконно, каждый считал это своим, принадлежащим исключительно ему, особенно когда граждане проживали в этих местах, как я уже сказал, редко задумывались действительно о причинах и о последствиях своих таковых действий. За гэтыя гады шмат зроблена ва ўдасканаленні прыродаахоўнага заканадаўства, выяўленні і спыненні фактаў браканьерства. Парушальнікі адказалі за свае дзеянні не толькі штрафамі і адміністрацыйнымі пакараннямі, заведзена і шмат крымінальных спраў. Очень серьезные сдвиги наметились. Мы стоим на грани формирования новой экологической культуры и понимания природы. Реально, когда человек будет соединяться с ней полностью духовно, можно и так сказать. Это очень важно, когда человек осознает свою целостность природы, а не свою отделенность от нее, поскольку мы от этой природы зависим полностью. Каля тысячы палявых выхадаў штогод налічваецца ў інспектара абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету. Штодзённа вядзецца барацьба з тымі, хто імкнецца атрымаць ад навакольнага асяроддзя толькі ўласную карысць, пры гэтым вельмі часта браканьерскім метадам. А людзі, якія прыходзяць працаваць сюды і змагаюцца з такімі адносінамі да прыроды, старанна выконваюць не толькі сваю работу. Яны упэўнены, так павінна быць. Был длительное время общественным инспектором по охране животного и растительного мира. Принимал участие в совместных полевых контрольных мероприятиях по охране правопорядка в природоохранной сфере. И уже тогда, в принципе, принял для себя решение целиком и полностью посвятить себя этому делу. Я не думаю, что здесь сюда идут за деньгами. Здесь не такие большие зарплаты. Юрий Печур, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».